Сёння чытаем з вамі 124 санет Уільяма Шекспіра. Спачатку на беларускай мове у перакладзе Владзіміра Дубоўкі, а потым на мове арыгіналу. Крытыкі гэты санет лічаць адным з самых таямнічых і складаных, бо незразумела, пра што тут Шекспір дакладна распавядае, ці то пра нейкія міцяжы, ці то пра нейкія загаворы. Невядома, і шмат хто гэты санет не разумее. Але санет сучасны, цікавы, прыгожы. Давайце яго пачытаем. З адной калыскі шчасце і няшчасце, да ў іх няма аднолькавых дарог. Ці можна кветкай у вянок папасці, ці пустазельнай былкаю ў быльнёг. Любоў мая няпэўнасці не знае, багацце ёй не прынясе бяды. Яна палітыканаў абмінае і пагарджае імі заўсягды. Навошта ёй такія мудрагерцы, якія твораць на кароткі час? Любоў жыла і будзе жыць у сэрцы, у якім агонь сумлення не пагас. А тыя ўсе бязглуздыя стварэнні сваею смерць нам дадуць збавенне. І на ангельскай мове. If, my dear love, were but the child of state, it might for fortune's bastard be unfathered. As subject to time's laugh or to time's hate, weeds among weeds, or flowers with flowers gathered. No, it was builded far from accident, it suffers not in smiling pomp, nor falls under the blow of fraught discontent, whereto the inviting time our fashion calls. It fears not policy, that heretic, which works on leases of short-numbered hours, but all alone stands hugely politic, that it not grows with heat nor drowns with showers. To this I witness calls the fools of time, which die for goodness, who have lived for crime.